Прывітанне, дорогие! А што мы будзем гатаваць сёння, калі Пасха приближаецца? Ну то і будзем гатаваць тое самае, што приближаецца. Зробім Пасху з тварагу. Ніколі не рабіла гэтага раней, але паспрабую і вельмі спадзяюся, што атрымаецца. Што патрэбна? Тваражок, каля паўкілаграма, толькі не шкада. Курага, замочаная папярэдне ў вары, у кіпні мінут на 10. Ізюм, тое самае з ім рабілі, замачылі, каб мягенькі быў. Орешки, у мяне міндаль, грам, думаю, 150. Чым больш, тым лепш. Трохі цёртага маку, цукар, палова пачкі масла, смятанка, тлустая, файная такая. Яшчэ патрэбны нам ягадкі для ўпрыгожвання. Вось такія у мяне трускавачкі і дурніцы. Формачкі, у іх будзем раскладаць гатовую пасху. Ну то што, пачынаем хіба, правда? Пачнём з таго, чым напоўніў тваражок. Нам трэба пакрышыць на кавалачкі вось гэтыя нашы смакоткі. Кавалачкі будзем рабіць не вельмі маленькімі, такімі, каб смак адчуваўся увесь час. Вось так парэжам, прыкладна вось так. Такая курага прыгожая, аранжавая, залатая проста. Я ўжо пакаштавала, яна смачненькая. А вы любіце каштаваць патрошкі, пакуль гатуеце? Я вельмі люблю. Потым, пакуль ужо прыгатуеш, так ужо і наелася. От у наш тваражок. А вось пакрышаная курага. Дадаём. Разыначкі, яны ў нас таксама ўжо гатовыя. І крышыць не трэба. Таксама дадаём адразу ў тваражок. Што рабіць з арэшкамі? Іх трэба парэзаць, альбо так падушыць ножом, як вам больш звыкла, каб яны былі такімі даволі вялікімі кавалачкамі, каб смак адчуваўся. То вот на 2-3 частачкі кожны арэшак парэжам і будзе добра. Ну вось так хаця. А дадам толькі не крышаных. Мак таксама высыпаю до тваражка. О, ці мой хороший, вот так. Масла таксама сюды кладу. 100 гадоў не купляла масла. І калі лічу калорыі, которые будуць у гэтай страве, у мяне інфаркт міокарда. Хапае, так моя одна калежанка кажа, бо тварог тут жирны, 9%. І яшчэ масла кавалак, і ўсе гэтыя салодкія прысмакі, але я ўжо прачуваю, як гэта будзе смачна. Таму адзін раз на Пасху можна ўсе дыеты забыць і паесці смачненька. Ну вось, а зараз тое, што мы тут паклалі, ўсё трэба ўзбіць. І у бабулю нашых не было міксераў і блендераў, а у нас є. То я возьму блендер і хуценька гэта ўсё будзе зроблена. Пакуль раскажу вам одну байку. У мяне было 2 бабулі, одна вясковая, одна гарадская. То калі мы прыязджалі да вясковай бабулі, то, конечно, яна нас частавала нечым такім вось вясковым, чаго ў горадзе не было. І калі ўсе госці нахвальвалі, казалі: «От, баба Ганя, гэтак смачна, у цябе такая бабка, ці такія там булкі, ці там яшчэ нешта». А яна казала: «Ну, то як яно будзе несмачнае? Там усё добрае пакладзена». Та вось я гатую сваю пасху і думаю, ну як яна будзе несмачная? Там же ўсё добрае такое пакладзена і смачнае. Вось такая у мяне атрымалася маса, роўненькая, аднародная. І зараз буду раскладаць яе па формачках. А формачкі у мяне вось такія. Ну, як бы ёсць, бываюць і адмысловыя формы для пасхі, але ў мяне няма, то буду карыстацца тым, чым маю. Што буду рабіць, каб тварог не клеіўся моцна да сценак? Ну, звычайна высцілаюць марляю. Але вось я вырашыла паспрабаваць з фольгой. Такія формачкі зрабіць у сярэдзіну, каб потым лёгенька даставаліся. Вось так высцілаю формачку і пакладу ў сярэдзіну тварог. Вот так. Покаштую тоже. Угу. Ну, классно.
щільненько лишкою притисну. Все. Потом накрою вот этой фольгой, которая сверху была. А каб яно ущільнилося, поставлю наверх кубочек з водою. Вот так і гню. Ось так буде стоять. І буду протягувати робити те саме з остатніми формочками. І ось покуль зараз постоять пасочки під гнетом, каб яны притиснулися, сели добре, то я приготую для їх крем. Мой самый любимый крем з дитинства, самый простый, это сметана узбитая з цукром. Нічого лепшого нема, зовсім не складано, але смачно, невиказально. І зараз я буду її робити. Мисочка. Сюди пойде сметанка і цукор. Ось у мене є міксер. І сметанка з цукром. Зараз ми їх злучимо. Кремик готовый. Поглядим, что с нашими пасочками. Зняли фольгу. Ось вона тримає форму, наша пасочка. А зараз треба підрихтувати ягодки, которыми ми упригожимо яєм. І крем. Ну вот, маємо, що маємо. Ото є у нас крем, є ягодки. Зараз хвостики пообрізуємо. Що ми зараз маємо? Маємо пасочки, маємо крем зі сметани і маємо ягодки, которыми будемо упригожувати наші смакотки. Можемо починати. Ой, обожаю. Ось так. Ой, коли свято, то можна всього гэтага не шкадаваць, калорій не лічыць. Все, что на свято з'елася, гэта не лічыцца, гэта ўсё можна. Таму будзем рабіць сабе смачна і прыгожа. Ой, вось так вось павернем. О, вось так. Ой. А зараз ягодкам час. Не ведаю, може і не буду резать, може цілими покладу. Опа. Хотіла трохи збоку, але я тут тримаю руку на пульсі. Ось вони такі. Вона була лишня, я не виновата. І таких ягодок ще покладем. Вот такие мы сегодня рукастые. Вот такие. Вот такая пригожая у нас есть сегодня Пасха, которую мы приготовили до Великодня. С творожка, с садовиною, с сушеными всякими там ягодками, и упригоженою свежими ягодками, и крем у нас из сметанки с цукром. Все, как мы любим, все, как у дитинстве было. Яєчки у нас есть. Пасха у нас есть. Квіточки і курочка у нас є. То ми до свята готові. А ви? Як ви рихтуєтеся до Великодня? Що вже будете готувати сьогодні? Розкажіть у коментах. Вельми цікаво.